У краязнаўчым музеі адкрылася выстава, прысвечаная 100-гадовай гісторыі абласной газеты «Віцебскія весці». Арыгінальнае выданне, дакументы, фатаграфіі, узнагароды. Усе наведвальнікі экспазіцыі атрымалі на рукі копію першага нумара газеты, які захаваўся ў фондах краязнаўчага музея, і пагрузіліся ў атмасферу былых часоў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Тут у ратушы зноў ажываюць і глядзяць на нас са старых фотаздымкаў урачы, калгаснікі, настаўнікі. На старонках газет аповеды пра савецкіх людзей. Усё гэта і ёсць дух таго часу. Весткі Віцебскага рэвалюцыйнага савета салдацкіх і рабочых дэпутатаў, Віцебскі рабочы, народнае слова. За 100 гадоў адна з самых старых газет у рэспубліцы некалькі разоў мяняла назву. Сёння Віцебскія весці працягваюць слаўныя традыцыі знакамітага выдання. Это выставка «Дань уважения тем людям, которые на протяжении века, 100 лет делали нашу газету, завоевывали уважение читателей и рассказывали о жизни области». Выставка представляет всю столетнюю историю газет «Известия», «Заря», «Пролетарий», «Витебский рабочий», теперь объединенная газета «Витебские вести». У краязнаўчым музеі ўся гісторыя вясцей, экспанаты збіралі цэлы год, арыгінальныя газеты, фатаграфіі, нават ордэн працоўнага чырвонага сцяга, які атрымалі ў 67-м. Але галоўны гонар экспазіцыі, безумоўна, машынка, на якой друкавалі нумары выдання ў гады вайны, калі рэдакцыя была ў падполлі. Представлены здесь стенды с фотографиями редакторов, подлинными газетами, коллективом редакции разных лет. Это, конечно же, все, что собиралось по крупицам и действительно обрабатывалось. И достаточно много времени ушло на то, чтобы выяснить имена, фамилии самих журналистов, которые бесспорно являлись создателями данной газеты и работали в разные годы. У атмасферу былых часоў гасцей выставы акунае паэтычны перформанс ад моладзевага тэатра «Кола». Глыбокія вершы молатам часоў уразаюцца ў свядомасць. Наступны сюрпрыз экспазіцыі – копія першага нумара газеты, які захаваўся ў фондах музея ў падарунак кожнаму наведвальніку. Былы галоўны рэдактар Віцебскага рабочага Владзімір Раманоўскі ўпэўнены, па старонках старых газет можна вывучаць гісторыю горада. Газета боевая, партизанка, воевала не только во время войны, но и в мирное время. Воевала с бесхозяйственностью, с бюрократами. И многие острые материалы вызывали большой отклик. Выстава под назвай «100 гадоў» у курсе падзей у Віцебскім краязнаўчым музеі будзе працаваць до 30 лістапада. Артур Смоляков, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.